выходзілі не на Zoom, а на Google Meet, і у мяне чамусьці не пайшла Streamlabs, з ім пачаўся канфлікт па гуку. Прабачце, калі ласка, зараз запампуецца відэо у Віталіка на канале «Асторожны вірус», і я абавязкова дадам яго сюды, на свой канал. Прабачце, што так адбылося тэхнічна, але, бачыце, праграмулькі паміж сабой трошкі не пасябравалі. Заўтра мы ў Цярнополі, абяцаюць моцны дождж. Я не буду ладзіць там акцыю таксама. Адзінае, як я сёння выйшла ў Жытоміры з партрэтамі і з сцягам народнай грамады, таксама буду прысутнічаць заўтра там. Мы дамовіліся з Віталем ужо па-за эфіра, што заўтра будзе трансляцыя таксама і на яго канале, таму мы зробім зноўку мост. Я вельмі рада, што сёння атрымалася размова з Веранікай Мішченко, таму што ёсць некаторыя пэўныя пытанні, якія неабходна было агучыць. Таму пабачымся абавязкова заўтра. Я еду ў Цярнопаль, я буду заўтра там паказваць вам прыгажосць майго месца, таму месца гораду. Таму прабачце за такія тэхнічныя непаладкі. Праз некалькі гадзін на канале Хелен Мінская будзе сённяшняя размова з Віталікам «Асторожны вірус» і маёй прыгажунькай Веранікай Мішченко. Шчыры дзякуй, да сустрэчы ў Тэрнополі заўтра.